Ох, і спякота сьогодні, сапраўднае лецейка. А навошта ты з сярпом выйшла? Як гэта навошта? Свята за святам промільгнули невзаметку, вось уже і жніво надышло. Бачыш, ідуць жанкі ў поле жаць. Ой, дык гэта ж нашыя прыгажуні з народнага ансамбля народнай песні «Вязанка» Вязівскага сельскага дома культуры. Сустракайце! Паглядзіце, які прыгожы сноп мы дажалі. І вяночкам яго прыгожы. Ставлю сноп на 100 коп, на 1000 мерок. Покрыла Нилку на добрую споживку. Поможи, Боже, увобрать Боже.
Ой, пойду я